давным-давно в далёкай-далёкай галактыцы блогер нарадзіўся. І, як вядома, ад нараджэння, асабліва ў Беларусі, все маюць роўныя правы. В Беларусі самае папулярнае права – гэта права сидзець, прынамсі ў 2020 годзе. Таму гэтым правам я вот прямо зараз скарыстаюся. Мне будзе камфортней і вам будзе камфортней. Вітаем вас, шаноўныя сябры, ў нашым новым фармаце, хай сабе і вымушаным в сувязі з тым, што нас выкінулі з памяшкання. Але тым не менш, хваля цудоўні, гэта такая сабе онлайн-крама, у которой мы с вами будем працягваць стасункі, рассказывать про всякие прикольные, классные, цікавые штуки, которые у нас есть, были и будут, и вы сможете их набыть, а нам дать денег для того, как выжить в этой нелегкий час в Беларуси. А так само мы будем тут робить такую важную справу, як знаёміць вас с новинками белорусского книгодруку. Ну и не только новинками, потому что, як вядома, у нашем книгодруку есть маленькая проблема найти информацию про то, что выходит и что уже вышло в интернетах амаль немагчыма. Вось мы паспрабуем таким чынам выправіць гэтую беду. Гэта я крыху паспойлерыў про то, что будет адбывацца хутчэй за ўсё ў наступным выпуску. А сёння чым мы будем займацца? Есть вот у нас тут такая цікавенькая коробочка, скрыночка. Я здогадываюсь, что там у нас. Это передачка от Алексея Яскевича, менского майстра по музычных инструментах, в первую чергу народным. И сегодня мы с моим моей коллегой, Коткой, будем глядеть и показывать вам, что там внутри. Перед вами голосы дрэў. Это сам майстер, сам Алексей так их называет, потому что это драўляныя народные музычные инструменты, духовые, дудочки яны жа з рознага дрэва, і кожная з гэтых дрэваў маляўка. Гучыць натуральна ж по-свойму. Зараз мы пазнаёмім вас з тым, што тут за яны, з іх разнавіднасцямі і з іх гучаннем. Так, зараз мы прыберем коробку і пазнаёмімся пабліжэй с асобнымі дудочками, которые тут знаходзяцца. Ну, вось што у нас лежало в этой самой скрынцы. Перед тым, як мы перейдем непосредственно до того, як яно гучыць, хацелася бы засяродзіцца на тым, як яно выглядае, і на тым, як яно трымаецца ў руках. Я разумею, што камера не можа перадаць просто насамрэч тыя адчуванні, которые испытываешь, трымаючы в руках падобныя предметы, але поверьте, гэта вельмі прыемна, і вам наўрад ці захочацца нават просто выпускаць іх з рук, таму што нават сам Алексей заўжды незадаволены ўзроўнем дапрацоўкі сваіх предметаў, што его паказвае як дастаткова доброго майстра, тому што, напэўна, ні адзін прафесіянал ніколі не ўпадабае на 100% тое, што ён зрабіў. Ну, а зараз паглядзім, што яно сабой уяўляе ў плане менавіта ўжо гучання. Еще варта, напэўна, сказаць пра тое, што строй амаль ва ўсіх гэтых дудках дыатанічны, то бок для тых, хто ўжо мае навык работы з духавымі музычнымі інструментамі, засваенне гэтых предметаў не складзе ўвогуле ніякіх складанасцяў, а для тых, хто впершыню трымае падобны предмет в руках, могу сказаць, што элементарнейшыя, прасцейшыя мелодыі вы пачнеце граць на іх просто вот праз хвілін 10 пры наяўнасці элементарнага пачуцця рытму, што робіць іх рэальным must-have для тых, хто, в прынцыпе, прагне музыкі. Ну і вось зараз непасрэдна мы прадэманструем, чым адрозніваецца па гучанні клён ад ліпы, дуб ад ясеня, і хочацца яшчэ сказаць, што некаторыя з гэтых дудак это паўнацэнныя блокфлейты, просто што зробленыя цалкам з дрэва, которые вы наўрад ці знойдзеце ў звычайных крамах музычных інструментаў. А у нас знойдзеце. Ты пришла послухать, як оно гучыць? Но мне так само цікаво, я еще не спробовал. Перед нами фактично драўляная блокфлейта со всеми ейными особливостями, со всеми ейными оттулинами, 6 дырок и наявность регулировки гукового слупа или простейшим чином. Гучим. Был бы я дмуховиком, можно было бы меня, конечно, за это пнуть, но паколькі я все-таки струнно-щипковый больше, то я спадзяюся, вы мне даруеце. Крыху прасцейшы варыянт, гэта у нас уже рябіна, і, як бачыце, это просто дыатанічная дудка, падабенства можна правесці, напэўна, з ірландскім віслам. То бок просто 6 дзірак, дыатанічны гукашэраг. Ну, а вот такая вось прыгожая у нас яблыня. Спявае яблыня прыкладна так.
Сярод іншых ёсць тыя дудкі, которымі можна было бы назваць дзіцячымі, але паколькі музычны інструмент заўжды музычны інструмент, дзіцячымі іх робіць проста колькасць дзірак, таму што чым менш дзірак, тым менш трэба пальцаў, тым менш трэба каардынацыі руху, і таму прасцей на іх граць, хаця пры гэтым гучаць яны анічым не горш. Просто крыху менш магчымасцяў. Ну вось, напрыклад, у нас што это у нас? Гэта у нас яблыня. Таксама яблынька, толькі ўжо на 4 дзіркі. Ці вось возьмем ліпу. Ужо 5 дзірак. Сумнаватенькая у нас ліпа, але ну прыгожая. Ну і, да прыкладу, ясень. Звярніце ўвагу на тое, як дудкі самі па сабе аформлены. Лічыцца, што добры майстар, калі спрабуе ўпрыгожыць свой выраб, ён такім чынам стасуецца эстэтычна, стасуецца з матэрыялам. Ну вось, работы Яскевіча якраз прыклад падобнага падыходу. Апроч уже звыклага формата, который мы вам прадэманстравалі, у гэтай скрыначцы было яшчэ два даволі любопытных інструмента, адзін з которых, ну, не ведаю, як у нас, в России ён называецца калюка. Вядома мне яшчэ з часоў, калі я займаўся рэканструкцыяй. Гэта таксама свістковы інструмент, который ввогуле не мае дзірак, апроч выхадной адтуліны. Рэгулёўка гуку адбываецца за кошт падаўжэння ці памяншэння гукавого слупа, і вот за кошт такого вось фінта пальцамі. Сапраўдны, як бы так сказаць, безладавы бас, напэўна, сярод гэтых інструментаў, таму што па факту за кошт рэгулёўкі памера выхадной адтуліны вы кантралюеце гук, который выдаецца гэтым музычным інструментам. І другі вельмі любопытны інструмент — гэта беларускі аналаг флейты пана. Гэта спаренная дудка, падвоеная, в которой одна з двух выконвае функцыю бурдона, то бок базового гуку, другая функции мелодичной, то бок вот такого вот рода. Плюс яно зроблено з дуба, вось так вот будет гучать дуб. Тут есть два свистка, в которые трэба дзьмуць адначасова с аднолькавай силой, ну и ў выніку атрымаецца штосьці падобнае. Застаецца сказаць, колькі гэта шчасце каштуе. Ну, ад самых простых вот этих вот дзіцячых чатырохдзірачных да самых странных і складаных. Это каштуе ад 15 беларускіх рублёў до 97, до 100. Карацей, вот в этом вот промежку вы, в принципе, можете за гэтыя грошы себе подобные штуки дазволіць. Ну і што застаецца сказаць напоследак пра гэтыя інструменты. Іх реально вельмі прыемна трымаць у руках, яны эстэтычныя, яны прыгожыя, яны дапрацаваныя, гук у іх ва ўсіх вельмі і вельмі прыстойны. Конечно, заўжды можна да чего-нибудь придраться, але в дадзеных выпадках я бы не стал. Яны реально вартыя увагі, імі реально можна іграць разам з кімсьці яшчэ, то бок яны цалкам сабе адпавядаюць всім параметрам нармальных музычных інструментаў. Всім до новых сустрэч, спадзяюся, што на этом канале, на этой хвале мы с вами бачымся не апошні раз. Кому спадабалася, ставьте падабайкі, подписывайтесь, делитесь с сябрамі. Будем вельмі рады бачыць вас на прасторах онлайна. Цудоўні.